Так. Зараз павінна быць у парадку. Налада ў парадку. Ага, бачу. Падабаецца, мне падаецца, ўсё ў парадку. Выглядае добра. Добры вечар. Добры вечар. Што сёння робім? Сёння мы гуляем у The Long Dark. І ў нас невялічкае выжыванне. Мы ўжо прайшлі галоўную сюжэтку. Мы зараз спрабуем проста з-за таго, што гэта вельмі розныя два досведы. Мы паспрабуем выжыць як мага даўжэй у рэжыме выжывання. Мы зараз прыкладна на 3-4 дне, я не памятаю, можа 5 нават. Але не вельмі далёка. І ў нас невялічкія праблемы. З-за таго, што ў нас літаральна мы залежым ад кожнага. Любая рэч, якую мы знаходзім, гэта можа нас выратаваць альбо забіць. Так. Мы былі каля каля чорнага камяня. Я не ўпэўнены, куды гэта выйдзе. Мы ў пячоры схаваліся, але зараз ноч і звонку ваўкі мы, як мы даведаліся. Мы забеглі абратна ў пячору. Хутчэй за ўсё будзем проста правядзем ноч тут. Ваўкі нам усё роўна нешчаслівы будуць нас бачыць. Магу я зняць скуру з гэтага аленя? Яшчэ мяса ў яго ёсць. Давайте пабярэм усё. Усё роўна мы тут ноч правядзем. Трошачкі ежы такім чынам сабе. Плюс яшчэ мы возьмем зараз гэтую скуру і пакладзем літаральна тут адразу. Кінуць на зямлю. Таксама і вантробы. Бо яны тут могуць прасушыцца. З сабой мы іх браць не будзем. Гэта не разлік, што у нас атрымаецца з гэтага штосьці зрабіць. Але можа быць. Мы неяк будзем праходзіць міма і нам спатрэбіцца на потым. Гэта запас наш будзе. Магу я адзначыць зараз на мапе, што гэта распальванне агню. Я тут паставлю. Вось тут. Не ўпэўнены, ці на мапе мне гэта нармальна будзе паказвацца, бо гэта ў пячоры паміж лакацыямі. Хутчэй за ўсё не. Але гэта можа быць карысна на потым. Так, што мы зробім? Можа тут і ляжам зараз. Давайте пойдем трошечки. У нас же мясо ёсць адміна з душком, але яна яшчэ ў неблагім стане. Давайте яе распалім вогнішча. Кедравыя дровы, паліва для лямп. Так распалім. Вітаю, смок. Вакацыя ў Таронта. Амаль мы дзесьці на поўнач нават ад Таронта. Так, мы паспрабуем выжыць як мага даўжэй. Мы прыкладна ў 4-5 дню і паглядзім, наколькі я пратрымаюся. Колькі зараз? Ці магу я даведацца? Так, 5 дзён. Добра. Так, это будзе агонь. Дададзім яшчэ паліва, яшчэ дровы туды закінем. І да гэтага яшчэ можам... нам не патрэбна. Колькі у нас шкляначак. Думаю, выкінем частку. Паглядзім зараз па ваге. Бо мне падаецца, з іх можна будзе кілаграм набраць. Што з вадой у нас? Вады 2,5 літры. Гэта не шмат. І не мала. Гэта нармальна. Плюс яшчэ у нас ёсць дозіроўка. Неблага. Так. Ўжо гэта прыгатаванае. Забіраем. І выкідваем нашы шкляначкі, якія нам не патрэбны. Яшчэ і фаршфейры. Усяго мінус. Шклянак нам прыкладна 2 хопіць. З іх можна зрабіць выбухоўкі, але ўсё ж такі вага. І выбухоўкі ці ёсць у нас порах? Я не бачу пораха. Альбо мы яго не знайшлі, альбо пакінулі ў турме. І ў турму мы вяртацца зараз не будзем. Гэта вельмі далёка і небяспечна туды ісці. Так, пакуль гатуецца гэта, мы з'едзім нашу... Вось он, кавалак мяса.
І можам папіць яшчэ. Мінус газіроўка. Добра. Такая маленіну. Забралі. І яе з'їдім, колькі атрымаецца. Угу. Добра. Трэба адпачыць да раніцы. Адпачнем прыкладна 6 гадзін. Прачнуўся цалкам адпачыўшы, пры гэтым яшчэ раніца нават не наступіла. Ну, атрымліваецца, у нас не толькі шмат варыянтаў, можам ісці на вуліцу. Бо я жадаў пачакаць, каб воўкі сышлі звонку, зараз яны чакаюць і могуць нас сустрэць. Ёсць верагодна, што яны сышлі. Так, дзе выхад? Пакуль час ёсць энергія, галіна кедра. Давайте тое сякеры за 58 хвілін мы можам зарабіць сабе яшчэ дровы. Чаму я не магу разламаць? Чаму? Патрэбна святло. Ага. Ачмурэць. Навошта мне святло для гэтага? Блин. Это доўга. Без святла такое сабе. У мяне са святла ёсць. Не, нічога не магу з гэтага выкарыстаць. Ну добра, тады проста пайшлі адсюль. Я разгіну з гэтымі дровамі. Калі што звонку яшчэ дабудзем. Можа, мае сэнс пазбавіцца ад самаробнай сякеры? У такую цемру? Я ж нічога не ўбачу. Блин, холера. Вяртаемся насамрэч. Нічога мы тут не зробім. Ладно, добра. Просто чакаем. Где там? Чаканне. 2 гадзіны. Павінна быць хоць трошкі бачна ўжо. І можа тэмпература паднялася на вуліцы. Не холера. Яшчэ чакаем. Дзе там гэтая пячора? Нават пячору гэту знайсці не магу. Чакаем гадзінку. Гэта дакладна ўжо павінна быць лепей, а зараз нават яшчэ што ў нас там? Не, нормально. О, значно лепей. Я дакладна не ўпэўнены, у якой частцы мы зараз. Як далёка мы ад чагосьці. Блин, ваўкі. Ну, придется проходить сквозь зграю, яны не збіраюцца адсюль доходзіць. Адчапіся. Мне не цікава. Чтоб ты там не прадаваў, воўк, я гэтага не куплю. Так. Я бачу лініі электрычнасці, а гэта значыць, што там можа быць дарога, альбо нешта падобнае на дарогу. Да і пойдзем. Атрымліваецца цудоўна. Так, дарога. Мы літаральна будем зараз... Мы не ведаем, куды мы ідзем. Это адна з нашых асноўных праблем. Наша мэта перасоўваецца з аднаго месца цёплага ў другое, у якіх мы можам нешта здабываць, рэсурсы нейкія. Так. Там ваўкі, давайте пашукаем, можа тут шлях ёсць. Доўга мы так не працягнем.
Тут машины перегарнуліся. Я могу по этой пройти, не? Могу. Ага, недалеко могу. Может, мне про завал атрымаецца пройсці так? Оу, блин, не атрымалася. Добра, ваўкі, адыдзіце. Трэба знайсці шлях куды-небудзь. Дзе сонца ўсходзіць? Не бачна адсюль. Может, тут есть шлях уверх здесь, не? Так. Некоторый час яшчэ воўк будзе ісці за нами, у нас яшчэ палова фальшфеера. Не трэба ад яго чапіцца неяк. Нейкая пячора можа быць? Тут нейкі праход. А яшчэ і замярзаем. Любы варыянт, які нас трохі сагрэе, будзе добрым. Яшчэ машына. Так, праход туды ёсць. Добра, гэтым скарыстаемся. Дзенька праверым машыны. Патрон для рэвальвера. У нас ёсць рэвальвер. У нас ёсць нават для яго патрона 3 штукі прыкладна. Але гэтага хопіць прыкладна аднаго воўка. Ну, на 1-2 патрона, я так разумею, на іх патрэбна. Я не бачу. Калі падняцца наверх, то я не ведаю куды. Чакайце-ка. Налады. Памер шрифта інтэрфейсу. Статус на экране. Блин. Субтитры нейкія зусім маленькія. Ці можна... Памер субтитраў норма, давайте вялікі. Бо я змяніў монітор і зараз трошки ўсё звычайваюся. Вітаю, Арыгана. Мы выбраліся з пячоры, у якой мы спыніліся ў апошні раз, і зараз ідзем проста па дарозе, якую знайшлі. Куды мы ідзем, я не ведаю ўвогуле. І нам даволі холодна. Калі пашчасціць, мы, можа, знойдзем хоць нешта. Электрычнасць ідзе туды. О, я бачу нават трэйлер. Цудоўна. Там нават яшчэ машыны навокал ёсць. О, і ўнізу можна яшчэ рыбу павудзіць. Толькі ўніз мы спусцімся з трудом. Адчапіся. Зараз хутенька ў трэйлер гэта залезем. Уніз мы, хутчэй за ўсё, павудзіць не спусцімся. Я не бачу ніякіх відавочных спускаў тут навокал. Яшчэ трэба мясцовасць агледзець. Можа, тут карысныя рэчы ёсць. Што гэта за месца ўвогуле? Машыны стаяць. Трошки драўніны. Можна будзе ежу пагатаваць. Пакуль фальшфаер. Будем карыстацца гэтым. Пашукаў трохі, ды сапраўды ваўкі маюць магчымасць брахаць, але ў стане папярэджвання. Аб чым нас папярэджваюць ваўкі, што яны нас з'едзяць? Вось цікава. Я не ўпэўнены, як увогуле палююць ваўкі. Ну, то бок, я заўсёды уяўляў, што яны па тыпу як, ну, як бы гэта не гучала, па тым жа прынцыпу, як гіены. То бок, яны проста ідуць за, напрыклад, групай жывёл і абіраюць тую цэль, якая проста адстане ззаду дзесьці за групоўкай. Неяк так я сабе гэта уяўляў. Тыпу, па тыпу проста напасці на самага слабага. Вось. Для гэтага брахаць ім не абавязкова, можа толькі напружваць, пужаць стаю, каб пабачыць, хто з іх будзе апошнім. То бок, ну, калі яны трошачкі прыпугнуць, а не нападуць, то групоўка іншых жывёл пачне рухацца хутчэй, і яны такім чынам змогуць зразумець, хто з іх самы слабы, каго пакінуць ззаду, таму што астатнія будуць дастаткова напужаны. Прыкладна так. У нас ёсць ваўчары ў чаце, ёсць каго запытаць. Добра, трэба.
Я яшчэ пакуль не бачыў, каб вулчара заходзіла ў чатку, але так. Ну нічога тут карыснага асабіста. О, лыжныя пальчаткі, пачакайце-ка. А гэта ж самае найлепшае, мне падаецца, так? Так. Яны кайфовыя, яшчэ якасці высокай. Мы чырвона-зялёны это самы набор просто, каб зда. Выгляд. Нічога, гэта дадатковая паў градуса тэмпературы, якую мы будзем захоўваць. Мы зараз цалкам атрымліваем плюс 9 бонус цяпла і плюс 5 абароны ад ветру. Плюс гэта штука ўся нас трошки бароніць ад атак. Чакайце-ка, што там? Агледжана, а я нешта не падабраў. А, металлолом. Мне не вельмі карысна зараз. Тканіна. О, забыўся, фіранкі, калі што, у мяне тканіны бясконца не хапае. Трэба глядзець на падлогу. Я не бачу нічога. О, я толькі зараз зразумеў, варштат. Так. Аптечка. Матэрыялы, склад, инструменты. Давайте буду адзначаць як инструменты. Угу, добра. Варштат. Я могу тут зрабіць. Все, мой досвід не такі высокі. Но ўсё амаль мне трэба скуры, бо я не жадаў. Ну, таму карысць такая сабе. Адзінае, што можна тут пагрэцца, і тут ёсць ложак, і ўсё ж такі плюс-мінус утульненька. Ваду паграць можа. Думаю. Давайте газіроўку пакуль. І можа мае сэнс трошачки паспаць. Сагрэемся пару гадзін. Пакуль час ёсць. Бо кожны раз, калі я адпачываю, я не ведаю наступны свой крок. Я не ведаю, ці атрымаецца ў мяне знайсці яшчэ нейкае месца, каб адпачыць альбо паспаць. Это можа быць апошняе месца, дзе я адпачываю ў нармальным стане, альбо ўвогуле апошняе месца, дзе я адпачываю. Не хацелася б скончыцца дзесьці па дарозе, правильно? Так, хутенька правяраем яшчэ тыя машыны вось там. Я чую качоў. У тым баку. Я хутчэй за ўсё там унізе. Ускрылі багажнік. Дзякуючы цвікадзёру. Шмат тканіны, трэба будзе адрамантаваць адзенне. Увогуле паглядзець, што ў нас па стану адзення. Ежа. Дзякую вялікі, што вы пакідаеце ежу ў машыне. Не ведаю, хто гэта робіць, але дзякую вам, людзі. Выглядае так, быццам бы... не, спуска да вады не будзе. О, заглечнік. І бінда яшчэ. Кніга няхай будзе. Вось там ваўкі ўнізе, і там справа можна... Блин. Там волк за мной побег. Ховаемся в хате. Давай. Я не ожидаю, у меня не так шмат фальшфейров, как бы змагаться зараз с кимсь. Ну, самый момент тады и парамонтаваць наше адзенне. То мы за дзеннем. Самая низкая по якасці гэта шапка. Давайте яе адрамантуем. Не атрымалася.
Далей лыжная куртка. Трэба шанаваць сваё адзенне, бо калі яно зламаецца поўнасцю, мы яго ўжо не драмантуем. Плюс яшчэ кожны кавалак ремонта, кожны працэнт на адзенне гэта дадатковая цеплыня, якую у нас бясконца будзе не хапаць. Можам разабраць, мне падаецца, гэтыя сценныя рукавіцы. Ой, я туды паглядзеў. Так. Усё астатняе ў плюс-мінус нармальным стане. Паходныя боты яшчэ можна. Усяго 30 хвілін. Давайте. І мы паднялі сабе па 2 градусы цалкам паднялі. А не, 1 градус. Зараз толькі за ремонт. Так што вельмі няблага. О, на дворе сапсавалася не так добра бачна. Так вось, у нас ёсць 2 шляхі. Адзін я бачу вось скрозь куды па дарозе, і другі ёсць яшчэ з правага боку ад прычэпа гэтага. Я не думаю, што яны ў вельмі розныя месцы нас правядуць, прыкладна у горшым выпадку ў суседняй лакацыі. І гэтая дарога выглядае як болей чыстая. Ёй скарыстаемся. На жаль, ніхаера не бачна. Яшчэ мост. Ён вядзе. Ніякіх адзнак, ніякіх кірункаў нідзе няма. Таму ідзем нікуды проста атрымліваецца ісці. Я іх возьму, але больш для таго, каб потым разабраць. Я саграваюся. Добра, мы пачынаем сагравацца хаця бы ў машынах па дарозе. Это можа нас выратаваць потым. Так. Я прыйшоў адтуль, ідзем далей сюды. У пачатку самае складанае гэта перажыць дастаткова доўга, каб проста не памераць з холаду. Таму што большую частку ты павінен праводзіць у цеплыні дзесьці, і на вуліцу, калі ты выходзіш, ты страчваеш да халеры яе. Ой, зараз жа мы пачынаем, гэта запавольваецца, мы можам усё больш і больш часу бавіць на вуліцы, што нам дапамагае. Плюс яшчэ нам наступная наша праблема гэта знайсці, як здабываць сабе ежу і ваду. З вадой не толькі праблема, трэба толькі паліва, якое таксама не бясконцае. З ежай мы можам здабываць мяса жывёл. Гэта таксама выхад. Шерстяная шапка. Давайте ацэнім яе. Мне падаецца, яна будзе лепей за наш... Яна будзе лепей за наш шалік. Але ж толькі тады, калі мы яе адрамантуем. 30 хвілін, давайте адрамантуем адразу. Ежу можна здабыць з ваўкоў. Ну, там сябрына яшчэ ўнутры знаходзяцца ў гэтай ежы. Так. Добра, яна вельмі цёплая. Нават трэба замяніць іх. Апранем вось так. Вось так. І вось так. Замянілі. Там 2 шапкі, адна на адной. Добра, яшчэ 2 градусы. Пакуль што толькі выйграваем. О, мы вельмі піць жадаем. Уцешная даліна. Добра. Мы выбраліся ў нейкі рэгіён паўнавартасна. Так, толькі ў якой частцы уцешнай даліны мы знаходзімся? Як мінімум, гэта мы выйшлі на дарогу. Гэта значыць, што можна ўздоўж яе ісці і выйсці на нешта. Ва уцешнай даліне быў кам'юніці-цэнтр у гісторыі, у эпізодах, якія мы прайшлі. Таму мясцовасць можа быць нам трошкі знаёмая, але мы прыйшлі з незнаёмага боку, і яна можа адрознівацца, гэта тэрыторыя ў эпізодах і ў самой гульні, ў ўжыванні. Я не ўпэўнены, ці гэта так ці не, але ёсць верагоднасць, што гэта не адно і то же.
Дзе у нас скралі скуры. Так, это тое самае месца, дзе пастар у нас забраў усё. Мы там сушылі скуры каля яго, і потым неяк так апынулася, што скуры кудысьці зніклі. Мы там 4 скуры грэлі. Балончык з фарбай не, у нас ужо некалькі ёсць. Чыпсікі. О, нататка. Ага, не вельмі разумею, у чым. Але трошкі момента. Ва ўцешнай даліне, мы не ведаем дакладна дзе, ну, добра. Калі будзе лепей надвор'е, мы трошки замалюем гэту тэрыторыю. Ці ёсць у мяне чым замаляваць? Так, вугольчык ёсць. Так, прыцягваем наша падарожжа. На здароўе не сыходзім. З такім надвор'ем мы не ўбачым, як вяртацца. Мы не настолькі добра ведаем гэтую лакацыю. Доўгі паварот. Нават не ведаю, пра які доўгі паварот гаворка. Пакуль што мясцовасць зусім незнаёмая. Ва ўцешнай даліне ёсць месца падзення самалёта, і там, хутчэй за ўсё, будзе шмат ежы. Адзінае, што яно знаходзіцца далёка ад любога месца, дзе можна адпачыць. Бок, туды, калі ісці, то гэта мы літаральна самі сябе пакідаем без нічога. І спадзяемся, што перажывем паход туды. Плюс яшчэ небяспечныя жывёлы. Так, ужо бліжэй сонейка ідзе да канца дня, і мы ўсё яшчэ нават не ведаем, дзе сонейка-то. Я нават не ведаю, дзе ўсход. Нават прыблізна. Не могу так сказаць. Ну, выглядае, што быццам бы сонца дзесьці там, на тым баку. Але я не ўпэўнены. Зусім тэрыторыя незнаёмая, такая шырокая яшчэ дарога. Добра, ваўкоў няма. О, электрычнасць. Так, там цэлы горад павінен быць. Праз гэта мы можам скарыстацца. Дзе тут мы таскалі мужикоў. Так, але вось я не магу зразумець, дзе дакладна. Столб. Ён ідзе туды. І ён яшчэ аддзяляецца вось сюды ў бок. Таксама электрычнасць. Тут павінна быць нейкая ферма. Давайте зазірнем. Нічого вкры няма. Тут эти дрот аддзяляецца ад ліній. Можа ён правядзе на нейкую ферму. Я чую ваўкоў. О, хата. Свіран, як мінімум. Так, гэта свіран. Мне падаецца, гэта хата Моллі зараз будзе. Ну, гэта штосьці. Ой, ліхтар. Тое, што патрэбна. Растваральнік конёў няхай тут і застаецца. Патроны рэвальвера. Ну-ка. У нас павінна быць зараз ідэальна на ўвесь рэвальвер. На ўвесь барабан. Ношаная байка. Таксама добра. Наша сітуацыя пакрыху паляпшаецца. Дровы. Ну, тут можна адпачыць. Нічога больш карыснага я не бачу. Давайте ліхтар паглядзім, на якім ён стане. Яшчэ і байка ёсць. Так. Так, ліхтар. Ліхтар, ён амаль пусты, але ён у неблагім стане. Плюс яшчэ ў нас ёсць паліва для ліхтара. Гэта дапаможа нам перасоўвацца ўначы альбо па пячорах. Час ад часу нам патрэбна проста аглядаць нават месцы, проста агледзець уважліва, каб нічога не прапусціць, калі будзе цёмна. І гэты ліхтар нам можа вельмі гэтым дапамагчы.
Добра, гэта добрае месца, каб можна было распаліць агонь. Бачу. Так, калі на дворе будзе добрае, то мы яшчэ намалюем мапу недалёка. Так. Далей яшчэ глядзім. Дзе там? Тонкі шерсцяны шведар. Ён горш за байку ношаную. Неяк я быў упэўнены, што будзе лепей. Ён незначна горш. Не, ён горш атрымліваецца. Ну, добра тады. Разбіраем яе. 45 хвілін, а колькі у нас часу? Можам сабе дазволіць, давайте. Разводзіць агонь я не буду, неабходнасці няма. Што у нас па ваге? Трошкі пачынаем, ну, амаль максімум набраліся. Тры літра вады. Неблага. Арахісовая паста. Давайте яе зайдем. І вадой зап'ем. Добра. Трошки лягчэй будзе. І калі атрымліваецца, я ўсё правільна зразумеў, то літаральна тут павінен быць дом Моллі. А калі гэта так, надвор'е цудоўнае. Замалёўваем мапу. Дарысоўваем. А вось. Добра. Збіраем транспарт. Ні халеры няма. Галоўна не згарэў. Ідзем. Так, гэта хата Моллі. Тады я ведаю, дзе мы знаходзімся і куды мы можам сысці. У нас ёсць яшчэ адзін неблагі сыран, тут не так далёка. Толькі ваўкі і іншыя істоты нам будуць перашкаджаць у гэтым. Там ёсць тэлефон, так. Мне падаецца, у жыванні няма ніякіх івентаў. Было б няблага, але не, іх не павінна быць. То бок мне ніхто не патэлефануе. Было бы прыкалдэсна у выжыванні рэзка сабе, вось канкрэтна выжыванне, і па тыпу з'яўляецца раптоўная мэта пайсці кудысьці. Ну, вось такое. Я зараз падумаў, гэта вельмі нагадвае гэты сабнотику ў сваём канцэпце. Там літаральна ты гэта выжывач, вось такі выжывач пачынаецца, і цябе проста умовы боты, добра, паглядзім потым. І табе прыкідваюць, ну, па тыпу, о, глядзі, там ёсць сігнал, пайдзі паглядзі, там нешта чалавек, можа, жывы ёсць, паглядзі. Так. Таксама ва ўцешнай даліне. Прычым, не толькі далёка ад нас. Есть яшчэ Memento Cache. Добра. У нас нават ёсць мэта, куды схадзіць. Нататачка, па тыпу, там ёсць вось у тым баку, на поўначы, вось там, дзесьці знаходзіцца карысная рэч. Можам потом схадзіць туды. У хату зараз заходзіць не будзем. Глядзім навокал. Толькі калі будзе зусім небяспечна, пабяжым у хату. Калі такая магчымасць, то можа сходзім куды, у тое месца, якое адзначылася ў нас на мапе.
Велізарная хата. О, якая яна разваленая ў параўнанні з тым, што мы бачылі у Моллі. Ага, гэта запіскі бэйкераў. Ну, тых, хто скідваўся на пачатку гульні. Запіска ад яго. Гэта рэцэпт. Проста рэцэпт. Печ. Возьмем вуголле, адсюль будзе карысна. Дровы. Трэба ўсё адсюль забраць. У параўнанні з тым, што мы бачылі каля турмы, мы зараз проста багатымі станем. Консервовый нож уже у меня же есть уже, так? Так, есть в неблагим стане. Кину тут. Також што збіраем усё, калі што мы гэта скінем. Зараз пераацэнку наших прадметаў правядзем. Рэвізію усяго раштунку. Можа нешта пакінем. Прагорклая трусяціна. Яшчэ сырая. Не. Гэта месца ідэальна для нашай базы, я скажу так. Для, як мінімум, часовай базы. Яна ў цэнтры мясцовасці, сюды лёгка дабрацца. Спартыўная шкарпэта. У мяне, падаецца, нават другіх шкарпэтаў не было. Це вельмі зручненька. Вось. Плюс яшчэ вось гэта абутак. Вау, які ён добры. Гумовыя боты, вы глядзіце на іх. Добра. Калі што, тут заўсёды можна здабыць сабе яшчэ тканіны. Просто паразрэзаць фіранкі, вось гэта ўсё. Ручнічкі. Цягваем аглядаць. Падвал яшчэ ё. Мне падаецца, ён быў з гэтым. О, для яго мне ўжо спатрэбіцца ліхтар. Паглядзім, ці ёсць тут трупы. Моллі тут свайго мужа хавала. Паходныя боты. Цяжкі молат, які мне зараз не вельмі патрэбны, але калі тут ёсць варштат, то мы можам пакінуць усё каля варштата. Ёсць тут варштат? Так, ёсць. Я пакіну тады молат возьму і пакладу тут. Серны парашок. Я возьму яго і пакіну таксама каля варштата. Павелічальнае шкло. Можа выратаваць нас. Мы спынімся ў гэтым доме. Гэта будзе нашай базай. Яно ідэальна падаходзіць. Альпіністскія шкарпэты. Вау. Зараз жывем. Так, варштат. Дай. Я шакала. Ну, добра. Так. Я пакіну зараз тут. У нас шмат рэчаў, якія большасць з якіх нам не вельмі патрэбны. Мы пачнем у гэтай хаце. Інструменты. Я пакіну тут. Цяжкі молат. Не, кінуць. Самаробную сякеру таксама, бо у нас ёсць звычайная сякера. Навошта нам, правильно? Нож самаробна няхай будзе, бо у нас няма альтэрнатывы. Яшчэ набор для чысткі зброі таксама тут. Адзін. Плюс яшчэ у нас ёсць 3 наборы швейных. Мы пакінем 2 тут. 4 у нас іх і 1 амаль зламаны. Мы сабе пакінем самы цэлы і 1 амаль скончаны. Ежу мы с собой будем носить. И она нам спотребится, правильно?
Абутак. Абутак пойдзе. Я не бачу ніхера. Это быў рыштунак. Зараз вось тут будзе адзенне трошки. Ну, тут на зямлю. На бачным месцы. Вось гэтыя боты ўсе няхай тут будуць. Яны шмат важаць. Таксама сюды пойдзе вось гэтыя вось гэта адзенне. Так. Яшчэ спартыўныя шкарпэты замяняем на альпінісцкія. Гэта значна цяплей. А спартыўныя мы кінем. Добра. Это адзенне у нас тут будзе. Тут у нас будзе нешта пры штунку. Ужо выглядае даволі прыемна. Гэта ўсё важыць не толькі б шмат. Пачытаць бы вось гэтыя кнігі пры магчымасці. Што яшчэ ў нас? З гэтага рыштунку мы ўжо ўсё скінулі. Тканіну у нас хапае. З сабой будзем насіць. Палак шмат. Пусткова палкі, мне падаецца. Я скінуў палкі, літаральна вось тут каля... Не ўсе только. Не кінуць. Кінем 10,5. Ось. Яны даволі шмат важаць, а з іх можна вырабляць розныя рэчы, каб нам потым не выходзіць і не шукаць гэтыя палкі. Калі мы вырашым нешта рабіць. Я сюды буду прыносіць скуры. Увогуле гэта месца трэба адзначыць як нашу базу. Ну, мы будзем пакуль ведаць, але я адзначу, каб не забыцца. Ідзем наверх. Трэба яшчэ ўсю хату агледзець. Удала. Удала мы тут. Так. Просто книги, новые, запалки. Дикая кухня. Блин, нам шмат чаго пачытаць ёсць. За то, што тут яшчэ і ежа ёсць, я прапаную спыніцца тут на тое, каб пачытаць усё. Як мінімум. Это я ўсё пакіну. Няхай будзе тут просто ляжаць. Не ўсё ж нам уніз снасіць, правильно? Медыкаменты, магчыма, мы таксама яшчэ знойдзем нейкае месца ў гэтай хаце, дзе будзем складваць медыкаменты, якія нам не патрэбны зараз з сабою. Дадатковыя будзем трымаць. Абжывемся трошки. Дакументы. Хутчэй за ўсё нічога там карыснага не будзем, пойдзем далей. Навокал адзін з мінусаў, як базы... О, куртка дрывасека. Адзін мінус гэтай лакацыі тое, што навокал няма дзе паесці здабыць. Бок, напрыклад, няма гэтых зайцатрусаў, дзесьці, дзе яны бы знаходзіліся. На іх можна было бы зрабіць пастку і лавіць зайцатрусаў, правильно? Альбо вудзіць рыбу. Нешта такое, што да ідэальнай базы патрэбна яшчэ не толькі месца і варштат, і месца, дзе можна паліць, а яшчэ і магчымасць знайсці ежу. У ідэале бясконца. Але, ну, у нас пакуль нават і блізка рэсурсаў няма, каб бясконца гэта рабіць. Яшчэ патроны для рэвальвера. День отсюда литерально все забрали. Мне падаецца, тут яшчэ быў шлях наверх. Не? Яшчэ вышэй. Альбо я просто не ўсё агледзеў тут. А, не, можа гэта не тут. Не-не-не, гэта не тут. Весовые рукавицы. Покинем их тут. У нас уже крутые есть альпинистские. Печальное шкло. Антисептик. Яшчэ спартыўныя шкарпэты, якія нам не патрэбны.
Ну и воду з унитаза еще возьму. Угу. Ну, все добре. Ідемо униз. Я трохи пакину рэчы, знайду нейкае месца, куды будзе працаваць у нас як аптэчка. Чи ўсё вось тут на першым паверсе. Ось палічка з лекамі. Так, нам не патрэбна столькі антысептыка, нам не патрэбна столькі более суцяшальных сабою. Можна яшчэ адправіць. Ну вось так, не, калі што мы вяртаемся, калі у нас будзе недахоп медыкаментаў. Так, уже темно. Давайте пойдем поспим. Только вверх, так? Добро. Что по новинам? По Ютубу. З Ютубом усё ў парадку, але не атрымліваецца пакуль зрабіць відос. Таму ёсць у мяне трошкі варыянт, я трохі пазней, не сёння, можа, там нейкі іншы дзень абвяшчу. Ёсць трошкі адна рэч, на якой я буду практыкавацца трохі з запісам гуку і ну без відэа, то бок я шукаю нейкія шляхі для сябе падвучыцца рабіць рэчы, якія я не ўмею рабіць. Напрыклад, записывацца просто на аўдыо, напрыклад. Вось, і мне падаецца, стрымы гэта не паказальнік для якасна і на каточках амаль гэта прыкладна на каточках. На вас буду трэніравацца насамрэч, але я потым распавяду як. Пакуль гэта сакрэт. Вось, бо калі не атрымаецца, я ну працэс яшчэ нават не пачаўся і мала ли нешта пойдзе не так. Вось, калі так не пойдзе. Але каб не пакідаць вас зусім без нічога, хутчэй за ўсё будуць дадатковыя нарэзачкі, будуць чарговыя бязглудзіцы, ўжо не па стыксу, на шорцах. З шорцамі такая і праблема, што шорцы патрабуюць яно падаецца, што шорцы, я думаў, што шорцы гэта добрая ідэя. Атрымалася не вельмі ў мяне пакуль. Я настолькі незадаволены сваім гукам, што я жадаю, каб мяне пракантраляваў яшчэ адзін чалавек. Я ведаю, хто можа мне дапамагчы з гэтым. Вось. І у чым сакрэтнасць не той, каб вялікая, я просто не жадаю з-за таго, што я не толькі удзельнічаю ў гэтым, то я не жадаю раскрываць падрабязнасці, пакуль у нас няма хоць нейкага рэзультата. Вось, калі хоць нешта будзе, я адразу я все уши вам пратрышчу пра гэта. Абавязкова. Так, мы добра пачлі. Серны парашок для вырубу патронаў. Давайте пойдзем у нашу гэтую у падвал. І розныя яшчэ мне падаецца, не ўвесь рыштунак там пакінуў, які ў мяне ёсць. Але шорцы гэта неблагая ідэя для чалавека, які хоць трошкі ну умее. Вось, у мяне нават быў сцэнарый, я паспрабаваў запісаць гук, я не застаўся задаволены гукам, потым паспрабаваў трошкі звесці гэта і я зразумеў, што я пакуль я не цягнуў. Вось. Тады я зараз хоць хаця бы гук запісаць. Гэта, ну, тое, чым збіраюся займацца, гэта проста агучыць для чалавека. То бок не самому сабе, калі ўвесь працэс не ад мяне залежыць, то бок ад мяне толькі дай свой голас, прагавары. Гэта значна спрашчае. Так, фарбы, кнігі. А дзе быў гэты пестыцыд? Вось, серны парашок, пардон, не пестыцыд. Падымемся зараз уверх. Нават можна на вуліцу выйдзем. Давайте на вуліцу выйдзем, паглядзім, што там на вуліцы. Вось, з'явілася. Глядзім трошкі наваколля. Так, вось гэта свіран, які быў. Я не бачу ніякіх жывёл, нічога такога. Надвор'е цудоўнае ўвогуле. Давайте замалюем. Не ўпэўнены, што гэта... дрэнная бачнасць. Якая дрэнная бачнасць? Яна лепей, чым час ад часу днём. Так, што я магу? Я хоць замалюю тут тады. Ежа і пітво, зона палявання, матэрыялы, склад, інструменты. Склад. Давайте так. Буде такая адзнака. Вітаю, станорчык. А ты плануеш улепшаць гук, змяніць мікрафон? Мікрафон і так добры.
Мікрафон такі ж, як і у Рудзі, напрыклад, альбо ў Віталя. Гэта літаральна адзін і той же мікрафон. Праблема з гукам зараз гэта ў тым, што нягледзячы на ўсе фільтры, у мяне вельмі моцна эха ў пакоі. І з ім я не магу хутка без павесіць панэлі па ўсіх сценах, я нічога не магу зрабіць. Падчас стрымоў я не буду сядзець пад рушніком, каб паляпшаць гук. Я магу гэта для запіса відэа, напрыклад, зрабіць толькі. Таму шукаю пакуль варыянты. Вось. Для запіса гуку, для шорцаў, там, для нейкай агучкі я, можа, буду пакуль што рушніком карыстацца. Гэта адзіны варыянт. А для стрымоў, на жаль, я нічога пакуль не зраблю. Тут трэба выпраўляць нешта ў пакоі, альбо перасяліць сябе ў іншы пакой. Вось такі варыянт яшчэ ёсць. Я пакраў яго мікрафон у аднаго з іх дакладна. Яшчэ у Гомзіка такі ж мікрафон. Так. Это літаральна адна і тая ж мадэль. Рэха не чутна. Вы не чуеце таму, што нам зараз вісіць да халеры фільтраў, якія гэта гасяць. Але ёсць розніца. У тым самым, напрыклад, пры запісе відэа вы звычайна чуеце, як у падкасце, глыбокі нізкі гук. Але зараз вось прыклад. Я пераўтвараюся ў студыю з рушнічком, і мы рэзка даволі утульненька находзімся разам з вами. Я зверху паклаў толькі ручнік. То бок, літаральна нічога не змянілася. Змяніўся толькі ручнік. Чуеце разніцу, так? Вось. Гэта не чутна, пакуль вы не ведаеце, што чуць. А калі вы гэта пачуеце, вы ад гэтага не можете пазбавіцца. Дзіўна, так? Здымаю рушнічок і сяджу без яго, бо з ім трошкі АСМР пачаўся. Трошкі так, трошкі ёк. Ось. Гэта мой рушнік. Гэта яны ў мяне адабралі яго. У іх ёсць сваіх рушнікоў, іх хапае. Так, добра. Ідзем. Сэнсу ісці спаць няма, бо зараз раніцай мы ўжо пашлі. У хаце вельмі цёпла, гэта цудоўна. Гэта ідэальная хата, каб адпачываць і час бавіць. Але нам трэба дачакацца раніцы, каб... Мы пачытаем кнігі. Пачытаем трошачкі кнігі. Гэта ложак. Паспім яшчэ да раніцы, калі атрымаецца. Яшчэ можа гадзіну дабіць. Каб соненька ўзышло. О, добра. Так, кнігі. У нас ёсць ежа, так? Мы можам сабе дазволіць. Так, ежа у нас ёсць, мы можам сабе дазволіць некаторы час пасядзець пачытаць. У першую чаргу «Дзікая кухня». Зборнік парадаў па кулінарыі ў дзікіх умовах. Прачытаўшы кнігу, палепшыце свае навыкі. Давайте 5 гадзін правядзем. Мы занадта жадаем піць. Добра, п'ем. Чаго-чаго, вады ў нас хапае. Вось, наконт рэха. Рэха не чуйна. Яго амаль няма, вы яго і не пачуеце. І гэта добра. Але гэта ўсё праца фільтраў. Нішто не можа лепей зрабіць, чым проста адсутнасць рэха наяўная, каб яе не патрэбна было выпраўляць праграмна. Другі ўзровень кулінарыі. Я не ведаю, што гэта мне дае ўвогуле. Так-то. Але гучыць як добры варыянт. Кулінарыя пачатковец. Вы ўсё лепш спраўляецеся з гатаваннем у палявых умовах, у вас амаль атрымліваецца нічога не падпальваць і не апякацца. Плюс 10 калорый ад кожнай стравы. Добра. Плюс 10% калорый. Гэта значыць, што калі мы навучымся гатаваць, мы зможам рабіць добрыя стейкі з аленіны. Альбо рыбы. І гэта дадасць нам больш карысці ад ежы, якую мы будзем здабываць, а не знаходзіць. Што перавагае ежа, якую мы знаходзім. Так, што ў нас яшчэ за кнігі? Без кніга не ўпусціць цэль. Дакладны дапаможнік па паляванні з лукам. Прачытаўшы кнігу, палепшыце свае навыкі. Мне падаецца, яго лепей проста пакінуць тут.
Стрельба на фронтире. Перевыдание книги конца 19 стагоддзя для маладых першапраходцаў. Прачытаўшы кнігу, палепшыце свае навыкі. Бок навучымся лепей страляць, я так разумею. Правильно? 4 гадзіны. І нормально нам тут утульненько, тёпленько. Так, навучыліся страляць лепей. На ўзровень не паднялі, але ўсё ж такі лепей. Палова. Агнястрэльная зброя. Вось гэта навык карыстання стрэльбай. Угу. Лук. Лук мы зрабіць пакуль не можам. Не можам сабе дазволіць гэтага. Канец дня амаль. Тады ядзім. Увогуле паглядзім, што у нас там з ежай. Так, злакавыя батончыкі, паста арахісавая, наколькі памятаю, вельмі добра. Угу. Яе суадносіна такая сабе, таму ў першую чаргу. Я не памятаю, ці можна бляшанкі гэтай корму для сабак гатаваць. Давайте паспрабуем. О, тут яшчэ адзін штармовы ліхтар. Пачакайце-ка. Даецца нельга пакуль. Ну добра тады, давайте гэтую бляшанку з ежай для сабак. Ну, са самым горшым стане, гарбата. Цвілая вяленая ялавічына. Давайте ялавічыну гэтую з'едзім. І вода. Угу. Эту ноч мы правядзем тут. Альбо яшчэ паходзім. Мне падаецца пахадзіць. Блин, у нас... Што у нас так важыць? Нават не гледзячы на базу, у нас нешта і ўсё яшчэ важыць. Паліцу для кніг трэба завесці сабе. Вось гэта будзе. Шафа. Бо я луку вучыцца зараз не буду. Навошта мне гэта патрэбна, правильно? Адзенне. Вось, яшчэ куртка ёсць, якую я не прымяраў сабе. Яна добрая, і яна, падаецца, будзе лепей, чым лыжная. Не? Выглядае, што будзе. Давайте яе адрамантуем. Протагоністка пачынае меркаваць о перавагах уранатэрапіі. Амаль, так. Ацэньвае магчымасці, скажем так. Угу. Это літаральна ва ўсім лепей. Добра. Апранем гэта, у шафу пакінем якраз вось гэтую. Пакуль будзем карыстацца ёй, яна даволі вялікая, гэтая шафа. Будзе як наш асноўны склад тых рэчаў, якія нам не вельмі патрэбна. Это можна кінуць на зямлю. Угу. Магу я адрамантаваць павелічальнае шкло? Не, нельга. Трэба будзе сабе... Там дзесьці яшчэ іншае валялася. Я потым забяру. Чыстка зброі. Набор. Давайте пойдем уверх. У цемры. Есть и тут. Не-не-не-не. Ось тут. Як я добра ў сваёй хаце арыентуюся. Быццам бы жыў тут увесь час. Спім усю дарогу. На дворі там сапсавалася зусім. Але з пазітыўнага гэта тое, што мы можам зараз заняцца чым? Рамантаваць наша адзенне, правильно? Калі не ведаеш, што рабіць, рамантуй адзенне. Нельга гэта рабіць у цемры, добра. Што я магу парабіць у цемры? Магу ли я адрамантаваць, завастрыць сякеру? Магу. Вастрым сядзем сякеру.
Наступны крок. Мы пойдзем у тое месца, якое пабачылі на мапе. Калі надвор'е будзе дастаткова добрае на вуліцы, мы яшчэ адзначым, ну, намалюем мапу каля гэтага месца. Что там стукае ваўкі? Мядзведзі, зайцатрусы калоцяцца. Добра, завострым зараз сякеру. Зараз пагляджу, што ў нас яшчэ з ножом нашым. У ён у добрым стане. Магу я пачысціць свой рэвальвер? Добра. Навык вастрэння. Пачакайце-ка, што гэта за навыкі такія? Так, штвор рэвальвер. Але гэта так збройная справа. Вы збройнік пачатковы, ці можаце вырабляць толькі патроны дрэннай якасці, па стральбе якімі зброю часта закіноўвае. Падчас збору кампанентаў вы час ад часу будзеце знаходзіць кулі, порах і гільзі. Якасць вырабленых патронаў 20%. Шанец 50% знайсці кампаненты для патронаў. Добра, шансы паспяховага ремонту растуць. Ага, ну добра. Ідзем на вуліцу. У мяне паліва для ліхтара ёсць яшчэ? Так, ёсць. Ад'ем у наш ліхтар. Не той, каб шмат. На жаль. Арыентуемся па вокнах. Вось яно надвор'е. Магчыма замаляваць трошечки. Ага, зараз вочка пайшла. І мы замерзли нахрен. Як цудоўненька, а? Толькі выйшлі і замерзли ўжо. Было б файна сядзець у цемры, вастрыць сякеру і слухаць завіруху, і ніякай табе гэтай лухты пра працу і іншае бытавое, так? Прыгажосць. Сядзем тут, паедзем еш. Упс. Усё ў парадку. Так. Бляшаночку. Бытавыя праблемы тут свае ёсць, па тыпу здабудь сабе ежу. Не памры. Даволі бытавыя рэчы. Яшчэ недастаткова сагрэліся. Халера з ім. Астрым спрабую памерці. Видите, бачите, як у меня добра атрымліваецца, а? Не паміраю. Замерзаю, голодаю, не паміраю. Як таракан. Так, там ваўкі, туды не ідзем. Што у нас па ваге? Па ваге... так сабе. Я недастаткова пакінуў рэчаў. Трэба было больш закінуць. Добрый вечер, Берлінер. Мы знайшлі неблагое месца, на якое мы зробім сваёй базай. Вось тую хату. Будзем у ёй тусіць большую частку часу зараз. Але мы ведаем яшчэ на поўнач, ёсць нейкае невялічкае месца. Вось тут нам адзначылі на мапе. Паспрабуем туды падысці і атрымаць, што бы там не было. Калі пашанцуе, то мы пачнем сагравацца яшчэ хутенька. Бо трошки завіруха паднялася, і гэта ўжо праблема.
Мы яшчэ неблагое адзенне сабе здабылі. У выніку мы не замярзаем нахрен просто ад усяго. І калі я правільна памятаю, калі ісці вось так на поўнач, як я іду, мы павінны выйсці да хаты у лесе. Дзесьці там. Олені. Але на іх мы паляваць зараз не будзем. My fingers feel numb. Ну а що робіць? Каму зараз лёгка? Правда, мы добра, але надвор'е нас не ратуе ўвогуле. Так, трэба было яшчэ нешта пакінуць. Бо калі мы збіраемся яшчэ нешта і вяртаць адсюль, то гэта будзе зусім... Так, там сыграм нейкія. Нападаецца, база вельмі добрая. Яе здалеку бачна за гэтай вось вежы. Ну, не вежы, сілаца гэтага. За зернем. Так, і вось там гара. Дзесьці там у гарах павінен быць гэты самалёт разбіты. Калі я ўсё правільна памятаю. І пад гэтай гарою павінна быць дзесьці яшчэ вось гэты будынак, які я гаварыў. Толькі мы павінны сустрэць раку. Вось тую раку. Похож, што ўсё добра складваецца. Зараз галоўнае толькі знайсці гэтую хату, і мы можам там яшчэ сагрэцца. А, гэта волк? Блядь, гэта волк. У нас ёсць фальшфера. І ўсё, у прынцыпе. Запалкі, да халеры запалак. Трымаем фальшфер. Так, зараз у ідэале трэба абысці гэтага воўка. Хата павінна быць дзесьці вось там. Мы гэта ведаем з эпізодаў, якія мы праходзілі. Мы дадатковы квест рабілі тут. Недалёка. Калі ўсё правільна прыйшлі, то ён павінен... Хата павінна быць літаральна за гэтым пагоркам. Вось яна. Вось яна, як я цудоўна памятаю месца, а? Што за выжыванне? Я нешта не памятаю такога рэжыму. Гэта самы базавы рэжым, з якога The Long Dark і зроблены. Самы базавы. Яны з яго пачыналі ў ранні доступу выходзіць. Літаральна адчыненая ўся мапа, у якой можна перасоўвацца і проста выжываць. Мэта пратрымацца як мага даўжэй. Вось і ўсё. Тут я пакуль нічога карыснага не бачу. Але гэта ўсё яшчэ цёплае месца, у якім мы можам адпачыць. Паходныя буты мы нават сабой браць не будзем. Более суцішальная. Пад ложкам нічога не бачу. І яшчэ злакаў батончык. Ну, такое сабе па прадметах, але добра, што мы сюды не за гэтым ішлі, не за тым, каб атрымаць шмат рыштунку. Мы сюды прыйшлі, каб не замёрзнуць нахрен. Ну і атрымліваем тое, што жадалі. Як адчуваецца гэта месца? Тэмпература паветра ўнутры -4. Што я такога набраўся? Што я зноў сабе не разлічыў? А, ну дровы. Зразумела, дровы, драўніна, вось гэта ўсё. Это моя асноўная вага. Мне гэтых 3 вугля павінна было хапіць на ўсё падарожжа туды і назад.
А, пачакайце-ка, я ўжо прачытаў гэтую дзікую кухню і ўсё яшчэ з сабой цягаю. Я думаў, яны знікаюць. Я яе ўжо прачытаў, сэнса няма. Давайте я кінем тут. Трэба было бы у хаце пакінуць, але ж з сабой гэтую вагу цягаць мы сабе дазволіць не вельмі можам. Так. Добра. Дровы. Ці пакідаць іх тут. Калі пакінуць яловыя дровы і кедравыя дровы і драўніну, гэта мінус 4 кілаграма. Это да халеры. Наша хуткасць падвысіцца просто касмічна. Так. Мы яшчэ граемся даволі хутка. Сэнсу спаць няма. Давайте ўсё яшчэ паспім. 1 гадзінку літаральна. Але не шкалі б за незнаёмага мужика. Так, які павінен важыць дзесьці як мінімум кілаграм 70. Як гаворыцца, каго б вы гатовы былі больш сустрэць у лесе? Незнаёмага мужика альбо мядзведзя, так? Глядзіш, які мужик і што ён робіць. Ну, мы апошнім часам мы бачылі толькі тых мужикоў, якіх трэба куды-небудзь цягнуць. У асноўным яны ляжалі. Так. Паўкоў зараз там не бачна. Я магу дайсці бліжэй да ракі і спадзяюся, не сустрэну ваўкоў. Так, давайте замалюем. Оу. Пачакайце-ка, воўк. Воўк рабіў такой губы, быццам бы баяўся. Спадзяюся, гэта не мядзведзь? Так. Ага, мы недалёка. Нам трэба на захад яшчэ. Давайте вось эту драўніну схопім. Небудзь яшчэ я тут не прапусціў. Так, на захад тады скрыня дзесьці там, за якой мы сюды прыйшлі. Самае небяспечнае, што мы зараз можам сустрэць, ну, проста ведаючы, што ніякіх людзей мы не сустрэнем, гэта мядзведзь. Ваўкі яшчэ плюс... Блин. Ты можаш адзёбацца ад нас, калі ласка, воўк? Можа, перадумаеш? Мне патронаў трошки шкада. Мне падаецца, не дзёб'ецца ён у нас. Ён павінен загінуць. Нам патрэбна, каб ён загінуў. Гэта 2 патроны канкрэтна былі накіраваны, каб забіць яго. Калі ласка, загінь. Далёка не ўбягай. Халера, ён убег кудысьці. Потым на абратнай дарозе зайдзем туды. На пагорак пойдзем. Паспрабуем, калі ён памёр, то мы возьмем яго тушу. Нам патрэбна за яго скура і вантробы і мяса. Усё. Так. Наконт мядзведзя я не ўпэўнены, ці ён не жадаў, каб мы яго панеслі, бо ён такія абдымашкі нам спрабаваў зрабіць, можа, ён жадаў, каб мы яго неслі. Па яму не зразумееш. Не так холодно, не скарцься. Ну, яшчэ нормально у нас усё ў парадку. Мы амаль не замярзаем. Не ідэальна, але няблага.
Так, зразумеў. Пакуль ёсць магчыма, давайте вось гэтую тэрыторыю я гляджу. Трошка камянёў. Падзяка спаўну сару. Ну добра, але тут не за гэтым. Так, давайте... Я не ведаю, як далёка я замалюем. У нас ёсць яшчэ I hate being cold. одна Because I really спроба. О, яшчэ на захад. Нормально так на захад. Магчыма, да самага ўскрайку мапы. Так. Зайцатрусы. Адзін, як мінімум, бачу. У нас, на жаль, пастак няма, якія мы можам расставіць на іх. А патронаў трошки шкада. Ой, Нормально так шкада. I'm so cold. I'm warming up a bit. Так, мне падаецца, вось там уверсе будзе тое, што мы шукаем. Хутчэй за ўсё ў самым версе. Калі не, то мы... У нас апошні вугольчык, там мы паспрабуем замаляваць трошки. Такім чынам мы зарыентуемся, ці блізка мы, ці далёка. Хутчэй за ўсё, гэта прыкладна гэтае месца ёсць. Не бачу навокал нічога. Давайте зараз падымуся, можа, на гэты камень, а тут будзе больш бачна. Там ваўкі, не? Не, гэта не ваўкі. Добра. Ага, мы на правільным месцы, амаль. Але ён знаходзіцца вось там, унізе, я так разумею. Добра. Магчыма, не атрымаецца ў нас па кроках ваўка ісці. Бо да ваўка даволі далёка. Так, там нейкія хаты нават разваленыя ёсць. Але я не ўпэўнены, ці... Тут павінна быць гэтае месца. Я бы разлічваў на нейкую, можа, пячору? Альбо нешта такое. Бо калі глядзець вось адтуль, з-за пагорка, то месца павінна быць літаральна вось каля мяне. Калі не, то просто пойдзем до гэтых разваленых хат, можа запалім сабе агонь. Так, я павінен быў ужо прайсці міма. Альбо не. Я не до конца упэўнены. Магчыма, я занадта далёка ўжо. О, воўк. Но я не ўпэўнены. Калі гэта рэч тут знаходзіцца, то я не ведаю, дзе дакладна. Спускаемся ўніз і ідзем да тых дамоў. Калі што, мы, можа, там ёсць месца, дзе распаліць агонь, і там будуць яшчэ вугольчыкі. Мы тады яшчэ сарыентуемся.
Олень. Сякера, але у нас ёсць. Ніякай групкі я не бачу. Скура. За 40 хвілін вантробы. А гэта добра. Блін, тут две нават. Я б жадаў гэта ўсё забраць з сабою. Выжывіце звонку. Добра. Ёсць ежа. Можа гэта яно і ёсць у гэтае месца? Паломчык з фарбай. Давайте адзначу гэтае месца. О, пастка. Блин, добрае месца мы знайшлі. Так. Вуголле ёсць. Адзначаем гэта месца для як распалівання агню. Ёсць на снезе. Адзначылі. Ага. Гэта ўсё яшчэ не кэш, які мы шукаем. Не хованка. Так, гэта просто камяні. Давайте распалим огонь. Так, гаручая. Необходимости у ім пока нема. Мы переживем. Распалим огонь так. Come on, little fire. Блин, не атрымалася. Serious? Нічого, у нас шмат распалок. Мы не ризикуем. Come on, little fire. Come on, little fire. Цудоўна. Так, закидываем сюды у першую чаргу драўніну. Увогуле ўсё насамрэч. Яна не вельмі патрэбная была з самага пачатку. Так, гэта дасць нам трошки цяпла. І гэта яшчэ набірае цяпла пакрыху. 3 гадзіны. Ці будзе цёпла, калі я буду тут працаваць? Не, будзе холодна. Мне патрэбна калі стаяць. Ну добра. Тады поедем. У мяне падаецца таматны суп будзе самым ідэальным зараз. Я ж магу яго? Свініна з фасолі, таматны суп. Вось, таматны суп. Паграемся. Персиков няма. Блин, на дворе сапсуецца. Размясцім і яшчэ бляшанку одну з'едзем. Без эту пыльную. Пацягваем чакаць. І яе таксама з'едзем. Таким чынам у нас зараз павінна было вызваліцца даволі шмат месца. Не шмат. Ну нічога. Мы ж шмат тут забралі. Аленяў мы збіраць пакуль не будзем. Пойдзем да хованкі. Яшчэ нам патрэбна яе сабраць. Яна тут літаральна 10 вось тут за гэтым камянём. Павінна быць. Таксама тут павінен быць воўк. Мне не падабаецца. Можа вось гэта дрэва паваленае? Альбо вось там на камянях дзесьці схавалі. Давайте замалюем. Так, мы пропустили. Она павінна быць выйсці на гэтым дрэве. Не на дрэве, на гэтым камянях уверсе.
Цікава, як гэта выглядае. У сюжэтным рэжыме гэта будзе проста скрыні, якія мы маглі адчыніць, і там быў рыштунак. Звычайна, даволі карыснай, але ў пэўны момант ён стануўся бессэнсоўным. У нашым жа выпадку любое такое можа быць ратаваннем. Дзе я павінен гэта шукаць? Я не бачу. Нічога такога. Нават і блізка няма. Можа, нейкі камяні я павінен тут заўважыць. Просто яна Memento Cache называецца. І гэта літаральна... Блин, я не ведаю. Ну, давайте, калі я тут адзначу. І намалюю... лінію. Ісці туды. Це насенне гэта форма не будзе адлюстроўвацца на мапе. Ага. Окей, добра, гэта не дапаможа. Зона палявання. Вось давайте адзначым. Яна павінна з'явіцца на мапе, на маёй. І літаральна вось на гэтым камяні. Гэты камень і ёсць, што мне патрэбна, але ж нічога такога я не бачу. Можа, я нешта не разумею. Бо скрыня ніякая, я не ведаю, што я нават шукаю. Скрыню альбо што? Можа, зверху. Мне падаецца, я зверху і хадзіў. Давайте яшчэ раз паспрабуем. Блин, заверху зусім падымаецца. Гэта максімальны верх, на які я магу забрацца. То бок, ну, далей у мяне просто не атрымліваецца. Так, давайте хавацца ў хату. Зусім заверху паднялася. Ці мае сэнс? Блин, я не смогу аднесці гэта ўсё да ханты сваёй, так? Альбо пратрымаюся. 2 гадзіны амаль буду разбіраць абодвух аленяў. І хутка цемра яшчэ. Нават гэтая бочка зараз выдае недастаткова цяпла, каб нам зусім цёпленька было. Каля вагня тэмпература паветра -5 і вецер яшчэ -1, каб вы разумелі. Толькі з-за таго, што я цёпла апрануты імі, я зараз не замярзаю. І гэта працягнецца яшчэ ўсяго 2 гадзіны. Я магу аленя гэтага разабраць. Але я замёрзну нахрен. Тому што тэмпература, як толькі я падыходжу да аленя, рэзка падае. Што ўвогуле звонку у нас па адчуваннях? -26 тэмпература паветра, уплыў ветру -23. Адчуваецца як -30. Абзда. Мы тут захраслі. Заплечнік? Я намаляваў нейкі тушавоўка? Я такога ўвогуле не бачу. Рацей, можна ісці на поўнач, а там нешта знайсці, але нас хутчэй за ўсё заб'е надвор'е. Землянку капаюць. Там было нешта такое. Снежнае сховішча. Патрэбныя палкі, 15 ткані на 5. О, гэта. Так, тканіна недастаткова. Ці ёсць у мяне адзенне, якое я магу разабраць на гэта? Не, няма. Адмяняецца. О, азіроўку знайшоў. Ёсць свае плюсы. Эх. Ну, ведаеце, ідэя такая сабе, але там 2 гадзіны яшчэ пратрымаецца агонь. Мы паспім гэтыя 2 гадзіны. Это трохі дае цеплыні яшчэ з-за таго, што мы ў пальным мяшку.
О, яшчэ гарыць 33 хвіліны. І трошки вярталі сабе энергію. Есть два варианта зараз. Подкидывать дроваў и спадзявацца, что мы переживем. Мне падаецца, гэта зараз самая разумная ідэя. Давайте яшчэ дадам паліва, у нас ёсць. Кедравыя дровы. Гадзіна кожнай. Яловыя дровы. 1,5 гадзіны. Але значна цяплей. Давайте тут спать далей. Толькі там у нас хопіць яшчэ 2 гадзіны, амаль 3. Давайте 3 нават паспім. Будем спадзявацца, што гэта пройдзе. Нават уначы зараз гатовы ісці, калі на дворе будзе лепей. Яшчэ гадзіна. А чаму мы прачнуліся? Дзіўна. Ну добра. Дворы пакуль не паляпшаецца. Нехай легчы бліжэй да бочкі, ці гэта небяспечна. Можна легчы, просто яно не будзе значна цяплей. У нас так цёпла. Ну, праблема зараз не ў тым, што цёпла альбо холодна. Калі мы ляжам тут, ёсць верагоднасць, што вецер змене напрамак і будзе задуваць сюды, у пакой. Таму я хаваюся ў тым месцы, дзе скрозь сцяну, але тут нас не так моцна прадувае ветрам. Таму я тут зараз нахожуся. Давайте яшчэ гадзіну. Яшчэ 46 хвілін. Сярэдзіна ночы. Амаль. І надвор'е не паляпшаецца. У такое надвор'е мы нікуды не пойдзем, мы памрэм. Просто таму, што мы заблукаем і не знайдземся, куды ісці. Ці варта дакідваць яшчэ? Я тут нічога не зраблю на ёй. Што у нас па вадзе? Мне падаецца, заціхае. Мне падаецца, лепей становіцца, не? Колькі зараз тэмпература? Мінус 26, мінус 19. Ну, у параўнанні з тым, што было, лепей становіцца, але ўсё роўна занадта холодна. Давайте будзем карыстацца далей. Кедравыя дровы. Яшчэ 2 гадзіны дадзім цябе. Оцениваем. Минус 23, минус 18. Ни холеры не теплее. Мы яшчэ і выспаліся. Не дапамагаем. Мы так уже раскачагарили эту бочку, что я надае уже плюс 47 градусов, мы тут греемся. Адчуваецца як 38. Удобно. Так, тэарэтычна можам зрабіць сабе факел. Ён спаліцца вельмі хутка у такім надвор'і, таму з гэтым трэба быць асцярожна. Так. Утра розная, ласіная скура. Вось гэта карысная, мех з ласінай скуры. Але патрэбна вось скуры з ласося. З лася, якога ласося. Лук для выжывання. Патрэбны сухі малады клён, якога я не бачыў яшчэ. Давайте, ведаеце што, у нас колькі часу? Гадзіна. Добра. От 2 гадзіны нават. Здымем скуру і вантробы. І мяса, усё. З гэтага аленя. Мы хоць і замёрзнем, але у нас там настолькі... Як падае здароўе.
Двор'е полепшилося. It's so cold. I just want to lay down for a bit. Добра, зараз гэту ежу. Цвілая леніна. Ну, паглядзім, як атрымаецца яна. Да, дзе ж яшчэ? Мы перажылі ноч. Атрымалася. Это сярэдзіна ночы, але надвор'е ўжо неблагое. Так, забираем свой спальный мешок. Что у нас по ваге? Нормально все по ваге. З'едаем мясо, чтобы не заставалось и не пахло так моцно. Пойдем зараз назад. У нас есть скура оленя, мне подается, так? Это яна. Ой, свежая скура оленя. Треба 5 дзён, каб яна высохла. І вантробы, з якіх мы зможам потым сабе пасткі нарабіць для зайцаў. Ёсць яшчэ варыянт. Колькі яна яшчэ працягне бочка? Гэта 39 хвілін. Давайте дададзім паліва сюды яшчэ апошні. Гэта перавод дроў, я ведаю, але я здабуду яшчэ вось гэтую разбяру. 2 гадзіны, Вера, ну давайте. Я там дровы просто перавёў тады. Я не на той разлічваў. Зараз будем разводить огонь яшчэ. Я разлічваў, што я 10 менш за гадзіну справлюся. Не, дзіўна гарыць огонь, ён усё яшчэ гарыць. Ён павінен быў скончыцца. Так, это мы не будем палить. Яловые дровы яшчэ пойдуць. Сюдыш. І пагатуем. Jesus, this is cold. Угу. Ёсць ежа, мы сагрэліся. Яшчэ дадатковая скура, з якой мы зможам нешта зрабіць. І я лічу, што наш заход тады будзе лічыцца ўдалым з гэтага моманта. О, харчовае атручэнне. I feel like I'm gonna die. Дрэннае мяса было. Так, харчовае атручэнне. Патрэбна 2 антыбіотыка. Антыбіотыка. Оу. Why didn't that work? Блин, одну занадто выкарыстоваў. Так. 10 гадзін павінна ўсё прыйсці ў нармальны стан. Вітаю, метэорый. Так, ад нас пахне з-за таго, што ў нас з сабою мяса, плюс яшчэ скуры, сыры свежыя самыя, але мы можам ужо ісці. Будзем вяртацца да базы, мы не можам сабе дазволіць зараз ісці за той скурай воўка. Бо хутчэй за ўсё... О, патрон для стрэльбы. Добра. І што будзем адбівацца ад ваўкоў? У нас нават рэвальвер ёсць 18 патронаў. Так, вяртаемся да базы. Магчыма, па гэтай дарозе мы выйдзем, куды нам патрэбна. Толькі павагі у нас. Нормально. І харчовае атручэнне такое моцнае, як я палічыў. Усё яшчэ не памёр, нават яшчэ зараз, які сёння дзень. 9 дзень. Сітуацыя пакуль што паляпшаецца. Мы выйшлі ва ўцешную даліну, якую мы бачылі ў эпізодах сёння літаральна, і зараз даследуем тэрыторыю навокал. Мы знайшлі ферму Моллі, якая была ў сюжэце. Мы ведаем мясцовасць навокал яе, такім чынам мы можам, мы гэтым карыстаемся зараз. Даследуем мясцовасць навокал, мы нават яшчэ да гарадка невялічкага не прыйшлі. Вось. Я там атруціўся, з'еў у дрэнным стане аленіну. Вось. Я ўжо выкарыстоўваю антыбіётыкі, але пакрыху паляпшаецца стан. Здароўе падае, толькі адна праблема. Спадзяюся, я дабяруся да ханта да таго, як я памру. Бо мне патрэбны адпачынак.
Дзесьці за тым пагоркам павінна быць хата наша. Мы прыкладна яе пачнем бачыць хаця б. Во сне так моцна не пагаршаецца. Мы захраслі, мы правялі цэлы дзень у завірухі, хаваліся ў хаце. Мы страцілі амаль усе дровы і адзіны выхад зараз, каб ну, толькі ўначы мы можам зараз перасунуцца, больш мы там чакаць не можам. Таму мы зараз рызыкуем. Ну, лепей паспрабаваць дайсці да хаты і там адпачыць ужо. Добра, але зноў жа мне трэба дабрацца да хаты ў першую чаргу. Бо там небяспечна. Ну, я не магу там заставацца доўга, дзе я быў толькі што. Я спаліў там цэлы запас на некалькі дзён дров. Олені. Это добра. Не воўк, але ўсё яшчэ. Добра. Яно даволі інтуітыўна, гэта круто. То бок гульня сама, ну, яна не гаворыць табе напрамую, але гэта уяўленне. А, вось яна хата. Добра, ідзём на нашу базу. Это лагічна, бо калі хварэеш, ідзеш адпачываць. Блин. Где ты там? Блин, не забіў яго, так? I can't feel my hands. Халера. Можа мне пашанцуе пасля адпачынку дзесьці на поўнач ад нашай хаты, мы пашукаем труп воўка, калі ён памрэ там. Я ўжо патраціў 4 патроны і не атрымаў з-за гэтага ні адной скуры. Такі сабе абмен. Спадзяюся, воўк яшчэ застанецца там мёртвы дзе-небудзь ляжаць. Яго не з'ядуць. Маё праходжанне скончылася праз баг. Гэта самае непрыемнае. У гульні ўсё ж такі адное захаванне, і гэта самае горшае, што можна атрымаць. Тупо усе твои дзеянні просто выдалены літаральна. Не праз твою правіннасць нейкую, не праз твою памылку. А што за баг быў? Так, я зараз прыйду і літаральна просто адразу пайду наверх. Трэба трымаць паліва для ліхтара, у нас яго не шмат. Пачуваем на максімальны час. Пачувае атручэнне вылечана. І зараз едзем тое мяса, якое мы сабой прынеслі. Магчыма, мы зараз яшчэ раз ім атруцімся, але з душком яна трошки. Ну, добра. Перажывем неяк. Яшчэ засталося. Ну, добра. Я упаў у мора. Персанаж вылез у тым месцы, адкуль выйсця няма. Захаванне працуе, што захоўвае цябе менавіта пасля таго, як вылез з вады. А не існуе нейкіх чыт-кодаў па тыпу перасунуць персанажа у абранае месца? Па тыпу выратаваць сябе чыт-кодам, калі ты не павінны ў гэтай памылкі. Прыбярэжнае шассе, зразумеў. Бо мне падаецца, чыт-коды вось для такіх выпадкаў самае тое, то бок яны могуць выправіць тое, што проста памылка гульні. Так. Яшчэ гэтыя кнігі ўсе. Нам не толькі б шмат чаго рабіць, мы зараз сябе неблага адчуваем. Давайте пачытаем кнігі, у нас там набралося зноў яшчэ.
Так, книги. Выживите звонку. Угу. Давайте почитаем 5 годин. Есть шыты, але там схема усталёўкі крывая для новых версій гульні. А, я падумаў, што можа ў гульне ў самой ёсць па тыпу як дэбаг нейкая дадатковая рэч. Я што, я прачытаў? Так, падаецца, пачытаў. Усё. А, я зразумеў, калі ты іх прачытаў, яны становяцца літаральна як для паліва ўжо. Ой. Ну, давайте ўсё роўно закінем мне. А, яно... Вось гэту я не прачытаў, зразумеў. Ну, не, тады кідаем просто на падлогу. Яны аднаразовыя апынулася. Магу я чытаць? Уначы. Надта цёмна. Ну, добра. Будзе час, мо разбяруся. Ну, гэта калі ёсць жаданне, бо ў мяне звычайна я вельмі разумею. У мяне звычайна я на такіх момантах проста скончу, бо хапае во што пагуляць. Ну, па тыпу, не такая вялікая праблема. Так, у мяне была моя асабістая... Чакай-ка, гэта і ёсць моя асабістая шафа для рэчаў, так? Збіраўся тут пакінуць. Это ўсё патрэбна. Запалак мне столькі не патрэбна, вось адзінае, што... Давайте кінем іх часткова. Вось так. Дададзім. Мне падаецца, вось, лекі ў нас вось тут зараз. Сюды ідзе. Антыбіётыкі няхай будуць з намі, болесуцішальныя таксама. Што ў нас яшчэ? Павагі. Вось, сушыць вантробы там вось гэта ўсё, у падвал пайшлі. У падвале у нас невялічкае месца для стварэння чаго-небудзь. Пакуль яшчэ нічога мы не ствараем, бо літаральна не можам. Так, тут у нас будуць сушыцца вантробы, а вось тут у баку скуры. Вось дзве скуры тут. Добра. У нас яшчэ не патрэбная. Пастка патрэбна. Пайдзем з ёю ў гэты момант. Страла зламаная. Можна разабраць яе трошки. Давайте не паліць наш нектар. Дзеянне сабраць. Угу. Я не вельмі ўпэўнены, як выглядае малады клён. Так, зараз у шуфлядку складзем усе пер'я. Палкі няхай будуць тут. Наканечнік стрэлы няхай ідзе сюды. Бляшанкі мы пазакідваем таксама сюды, бо калі будзем рабіць выбухоўкі, то будзем рабіць іх тут. Нас не хапае для выбуховак, мне падаецца, толькі пораху. Але не на рызыкнем паядзем. Мы можам сабе дазволіць антыбіётыкі, а калорыі мы не ведаю, адкуль нам браць зараз. Ну як, тое, што ёсць, то і ёсць, тым абмежавана. Так, это ўсё на месцы. Таксама ўсё добра. Кавы занадта, гэта пойдзе не сюды, а ўверх. На паверх вышэй. Ну, астатнім усё ў парадку. Сухі плод рагозу. І магу я з іх нешта... Распалкі? Не, распалкі з іх не нарабіць. Навошта плоды рагозу? І можна з іх нешта зрабіць. Ага, можна падрыхтаваць рэч, якую будзе лавіць за мяне, то бок мы пакідаем, і яна самастойна там знаходзіцца. Вау, у нас тут нават металалом валяецца спецыяльна для гэтага. Так, я спрабую цемры знайсці па памяці. Не вельмі атрымліваецца. Ой, не.
Вось он, металлолом. Так. Ось гэтая рэч. Зробім. Патрэбна святло. А колькі зараз? Толькі самая ноч пачалася. Ну, окей. Давайте поремонтуем у нас что-нибудь. У нас со зброей. Так. А почитать я не могу тембры? А, так, не могу. Памятую. Мне падаецца, я пазбавіўся літаральна ўжо ад усяго, і ў мяне ўсё яшчэ так нармальна. О, там у мяне ёсць кубкі кавы, якія можна прагрэць. Давайте. А, не, навошта мне зараз? Не, няхай яна тут ляжыць. Так. Ну, можна гэтую каву перакласці ўверх. На верхняй паверхі. Так. І халеры не знайду без свайго ліхтара. Так, у холодос покладем каву. Это будет нашим месцам для трымання ежы. Бо гэтыя банкі ўсе нам не патрэбны. Это все. Бляшаночки. Амон засліп. 1000 отправляется. Я спадзяюся. Блин, мне нешта не показывает прогляд. Амон засліп зараз на першым месцы. Даволі далёка, нават ад бліжэйшага Йока-Лейлі. Ёсць такія выпадкі, дзе распрацоўшчыкі так узаемадзейнічалі з мод-дэвам, каб дадавалі староннія моды як афіцыйныя. Так, як мінімум Kerbal Space Program. Першы. Другі пакуль не ведаю. Там ўсё цёмна з працэсам распрацоўкі другой часткі. Вось, але літаральна распрацоўшчыкі бралі моды і дадавалі іх у асноўную базу. То бок амаль адзін да аднаго. Трошкі аптымізавалі некаторыя. Вось, яны сталі афіцыйнай часткай гульні. А вось такія прыклады ёсць. О. Не будзем больш выкарыстоўваць наш штармовы ліхтар. Блін, скончваецца вода. Нечакана. І мне шкада трохі з гэтага самага. Можа, давайте на вуліцу выйдзем. Так, паліцыя фіранкі, я зараз па цемры. Яшчэ доўга. Блін. Пакуль надвор'е неблагое на вуліцы, можна нешта там пабачыць. І мы гэтым скарыстуемся. Можа, зараз дроў нарубім. Альбо нешта такое. Бо зараз можна шмат чаго пабачыць. І гэта вельмі карысная рэч. Так, там ваўкі. Ці магу я нешта тут разламаць. Вось там дрэва, пад ім можа быць і веткі быць. Нейкія, якія мы можам сабе ўзяць. Там мне падаюцца таксама ваўкі. Так. Я не бачу ніякіх ветак. Шмат дрэваў, ніякіх ветак. З ваўкоў найбліжэйшы лес вось там, на поўнач, але там ваўкі. Іх нешта занадта шмат, можа гэта нават цэлая зграя. Адайдзем ад іх як мага далей. Давайте пойдзем да таго свірана, які быў недалёка. Можа, мы там нешта знойдзем. Всё роўна рабіць нечага, пакуль сонца не выйдзе.
Вось. А наконт модадзела гэта звычайна добра працуе, калі вялікая мод камьюніці, то бок тады і распрацоўшчыкі і так занятыя чымсьці, то бок гэта невялікія нейкія AAA кампаніі. Вось. Мне падаецца, ну і калі рэальна моцныя моды атрымліваюцца, калі распрацоўшчыкі бачаць, што гэта складанае пытанне насамрэч. Гэта не па тыпу залежыць гэта залежыць ад шмат якіх фактараў, калі так падумаць. Это можа быць яшчэ проста нежаданне распрацоўшчыкаў прымаць нейкую дапамогу. Літаральна. Ну то бок яны ім можна даваць у рукі гатовае рашэнне іх праблем, яны будуць адмаўляцца. І ўсё роўна будуць рабіць тое, што яны робяць. Так што залежыць яшчэ ад людзей. Чаму такое пытанне? Вось там свіран гэта бачна. На жаль, дровы мы ніякія не панаробім, бо да леса далекавата, мы хутчэй ад свірана больш карысць атрымаем. Цікава, а бункеры яны такі на тым жа самым месцы? Просто цікава стала. Ну так. Ну самы вялікі прыклад, які прыходзіць у галаву, гэта Kerbal Space Program першы. Але я скажу, Kerbal Space Program гэта не самая лепшая гісторыя распрацоўкі. Гэта ачмураная гульня, вельмі глыбокая і шмат у чым пазітыўнага, але гісторыя распрацоўкі гэта такая шэрая тэма там. Не жадаў бы я працаваць у групе, якая гэтым займалася, бо літаральна выглядае там вельмі асабістасці паміж першай і другой, там літаральна розныя каманды займаюцца і выглядае так, што у каманды проста скралі іх гульню. Ну то бок так это выглядае па правах. Амаль іх нешта банкроцілі і распускалі каманду арыгіналю некалькі разоў. Яны некалькі раз змянялі назву пры распрацоўкі. І мне падаецца, ад пачатковай каманды там нічога не заставалася ўжо даволі даўно. І потым яшчэ іх там прадалі некалькі разоў. Ну, там ёсць мутныя рэчы, карацей. Стрэлы ў добрым стане. На жаль, лука мы не бачылі. Тут жа ёсць і дрэвы, калі іх патрэбна будзе, мы іх тут і разламаем. Ну тут з таблетак насамрэч не той, каб шмат. Тут літаральна трошачкі антыбіётыкаў і ў асноўным болей сацюшальныя, а ніякіх спецыфічных медыкаментаў. Газіроўка. Я дакладна, я гавару гэта наконт Kerbal Space Program і наконт другой, я просто не палічыце, што я ведаю дакладна. Я просто назіраў за распрацоўкай і глядзіце, якая справа. Ну просто факты, якія ў мяне не складваюцца. Яны вырашылі стварыць другую частку у той момант, калі ў іх ёсць першая частка працуючая. Гэта нармальны момант, каб атрымаць больш грошай, то бок прадаць гэтую гульню гульцам. І гэта нармальна, это нічога такога. Яны абяцалі больш усяго, але больш усяго ў іх не атрымалася. Гэта таксама бывае ў распрацоўкі нават у каманд нармальных, таксама памылка. Яны разлічвалі, што яны палепшаць гульню. Але вось наступныя факты, якія пачынаюць мяне ўжо смучваць. О, факельная ракета. І запіска яшчэ. Нататачка. Факты, якія мяне смучаюць у сітуацыі з Kerbal Space Program 2. Яны не змянілі рухавік. Гэта ўсё яшчэ Unity. Яны вынайшлі літаральна па-новай, яны вынаходзяць фізічны движок свой, які яны распрацоўвалі, увага, 15 гадоў. Яны літаральна амаль апусціліся на ўзровень сваёй гульні 10 гадоў таму. То бок яны не ўзялі код свой жа. І гэта другая кампанія, другая назва, другая каманда распрацоўшчыкаў, правы на гульню невядома ў каго.
Вельмі падазроная гісторыя нейкая з распрацоўкай. Вось. І выглядае, яны літаральна страцілі па тыпу досвед, яны зноў па сваіх жа, па тыя ж самыя памылкі, які нарабілі 10 гадоў таму, яны паўтараюць. І з-за таго, што гэта іншая каманда, выглядае так, што каманда нумар 1, нават 10 раз змененая, перапроданая, пераразваленая з першай часткі гульні, выглядае так, быццам бы яны нават не аддалі свайго коду другой камандзе. У іх нават няма арыентыра ў другой каманды, аніякага. Альбо няма ніякага, у іх забаронена паміж сабой дзяліцца досведам. Выглядае прыкладна так. То бок, калі б вы рабілі, калі б адэкватна вы рабілі, просто заждалі зарабіць грошай, вы б распусцілі каманду 1, можа, пакінулі частку яе, а пад кіраўніцтва паставілі тых людзей, якія ведаюць, як яны рабілі першую частку. Каб пазбегнуць памылак тых жа самых. Вельмі дзіўная хрень. Я не ведаю, як реально. Я не ведаю рэальнасці. Я ж не сяджу там, не працую на іх. О, сігнальны пісталет. Дона. Але вось ёсць такі момант. І мяне гэта бянтэжыць. Таму што для мяне гэта выглядае, быццам бы у каманды распрацоўшчыкаў, якая арыгінальна з гаўна і палак сабрала першую частку, літаральна, як іх ракеты там лятаюць, іх быццам бы адштурхнулі ад іх жа праекту, бо мне падаецца пад канец распрацоўкі, прыкладна 5 гадоў таму, выглядае так, быццам бы яны ўвогуле не ўдзельнічалі ні ў чым. Вось, таму працэс распрацоўкі першай часткі гэта ўвогуле там свая асабістая гісторыя. Пры гэтым гульня добрая, гэта ж не замінае гульні быць ачмурэннай. Я ўпэўнены, яны ж пачыналі нават з таго, што яны спрабавалі стварыць на рухавіке Unity паўнавартасны фізічны рухавік. То бок яны спрабавалі поўнасцю сістэму, тыя, хто ведаюць, давайте для кантэксту. Kerbal Space Program — гэта сімулятар касмічных палётаў, касмічнай праграмы. Вы будуеце ракеты самага маленькага памеру да касмічных караблей і перастукоўваючыхся станцый, і ровараў, якія могуць даследаваць усю сістэму увогуле кербінаўскую, па тыпу як прататып нашай сонечнай сістэмы. Вось. І праблем было шмат. У рэальнасці ўсё ўзаемадзейнічае зусім. То бок кожная планета ўзаемадзейнічае гравітацыя на іншую планету. Яны у першыя 1,5 гады яны зразумелі, што ў іх гэта не атрымаецца, што яны не змогуць гэта зрабіць. Яны зрабілі сферы ўплыву, скажем так, там, дзе працуе гравітацыя планеты. То бок ты далятаеш да яе, і толькі там яна пачынае ўплываць. Але пачыналі яны з таго, што табе патрэбны быў вельмі касмічны камп'ютар, які мог запусціць гэта. Яны тады ўвогуле яшчэ пра іх ніхто не ведаў. Ось, але пачалі яны з гэтага. Як далёка яны зайшлі, гэта зусім дзве незвязаныя гульні. Kerbal Space Program 10 гадоў таму, там нават уже 12-13 гадоў таму, і Kerbal Space Program 1 вось зараз, яны дзве розныя гульні. І другая частка паўтарае памылкі літаральна першай часткі, шмат дзе. Яны зрабілі толькі трошкі лепшы інтэрфейс, але пазбавілі, скасілі амаль увесь патэнцыял гульні. Выразалі проста яго. І там багі, якія я бачыў, нават не багі, а проста памылкі, якія яны неправільна рабілі і падлікі рабілі, якія былі выпраўлены потым. І шмат гадоў не з'яўляліся. Вось яны ў другой частцы зноў з'яўляюцца. Это літаральна тыя ж самыя граблі наступаюць. Так. Што я магу зрабіць? Я сабраў рэчаў. І я магу сыходзіць адсюль, мне няма чаго рабіць у гэтым пакоі. Я не буду затрымлівацца. Ведаеце, што я пайду ў невялічкі гарадок, не вельмі далёка адсюль. Калі надвор'е, яно не сапсавалася, то можам скарыстацца і дайсці да горада. І потым пойдзем назад да нашай фермы. Бо з горада мы можам шмат рэчаў здабыць. Мы, хутчэй за ўсё, будзем вельмі доўга ісці, бо ў нас будзе перавага, але раз'ем. Яно таго варта, мне падаецца. Тым больш, што зараз мы можам бачыць далёка, пакуль ёсць магчымасць. Сярэдзіна ночы. І мы стаміліся. Адпачнем ужо ў горадзе.
Горад каля мастка таго прыкладна. Вось там. Калі паміж дрэвамі вы можете пабачыць там трошачкі гэты масток. Адзіна я скуру не праверыў ваўка, які быў там недалёка ад хаты. Бо сабраць скуры і пачаць іх сушыць, бо яны сушыцца будуць амаль тыдзень. А калі я іх атрымаю, я змагу пачаць сабе вырабляць нейкае крутое футра. Правильно же? У мяне ёсць. Я тут шапку з сабой узяў. Халера. Шкада патронаў. Я скарыстаюся фальшфеерам. І калі ён вылезе на мяне. Не, ён не вылез на мяне, добра. Оу, яшчэ ваўкі. Паспрабуем абысці праз поўнач гэты горад. Я не жадаю страчваць нейкіх фальшфеераў. Напужалі. Затрусы вылезлі ўначы з пылаючымі вачыма. Так, ну, гэта таксама яшчэ і добра. Тут пастку можна паставіць недалёка. Блин, зноў жа будзем траціць на даследаванне паліва у ліхтары. Так, баваўняны шалік хутчэй за ўсё не патрэбен. Я неяк разлічаў, што я тут больш пабачу. Але чаго я чакаў? Гэта ж усё што такое. Ну добра, пакідаем як ёсць. Зайцатрусы за рогам дадаюць ваўка. Спадзяюся, так. Так, тут дзесьці яшчэ ў папярэдні раз у эпізодзе. Літаральна вось у гэтым месцы была яшчэ і стрэльба. Хутчэй за ўсё тут не будзе ні халеры. О. Труп без нічога. Мы яшчэ і стаміліся нармальна, вот так. Так, вось гэты кам'юніці-цэнтр. Цікава, ці ён даступны зараз? Ці ён зачынены у гэтым рэжыме? 1000 на Sun the Skies. Дзякуй вялікі. Я думаю, Sun the Skies, я паглядзеў, яна адрозніваецца візуальна не вельмі шмат. Я спадзяюся, там няма гэтай праблемы з музыкай. О, павелічальнае шкло такое же па якасці, як і той, як у мяне. Я думаю, будзе лепей. Адчыненае, добра. Але пашанцую яшчэ абысці. Тут можа для вугля ёсць.
схованки. Блін, обійсти би. Пустите мене. Угу, там дрова. Заберем. Яго якасць не змяняецца з карыстаннем. Угу. Добра, буду ведаць. У мяне ёсць адно, буду трымаць з сабою. А ці ёсць такая магчымасць, што яго... Чакай-ка, я праверыў гэтую хату? Так, я яе праверыў. Альбо не. Падаецца, што не. Ёсць такое, што, напрыклад, калі мяне ваўкі атакуюць, я магу паламаць гэтае шкло павелічальнае. Бо калі так, то можа трэба запасны мець на усялякі выпадак. Так, пакінем тут, ужо не патрэбна нам. Не можа быць такога. Добра. Збіраем мага больш ежы. Антысептик. Ну, давайте возьмем с собой. Я і так разлічваў на вялікі перагруз. Можа быць зараз. Мы, калі збярем усё з гораду, мы пакладзем усё ў кам'юніці-цэнтры і ў некалькі ходак данесем. Ну, паглядзім. І на The Invincible 9500. Угу. Прагоркала леніна сырая. Можна прыгатаваць яшчэ. Это добра. Тэрмабіялізм. Пачакайце. А ў мяне... ну, зразумела, у мяне няма тэрмабіялізму. У нас яшчэ няма до конца штаноў. Других. І яшчэ 1000 на The Invincible. Высокая верагоднасць даволі The Invincible прабіцца. У яго ажно некалькі чалавек пушаць наверх. Так. Тут нехта крывёю сыходзіў. Под ложкам нічога не бачно. Можа, у гэтай хаце і спынімся зараз. Бейсбольная кепка. Возьмем, але толькі для таго, каб яе разабраць потым. Тут адпачнем, бо мы ўжо даволі стаміліся. Я не жадаю траціць яшчэ паліва. Так, яшчэ паядзім. Бляшанку персікаў потым разагрэем. Бляшанка з гушчонкі добра і так. Ладно, пліткі няхай ідуць у ход. Ну і добра. Адпачываем. Добра. Выспаліся яшчэ.
Середина дня і надвор'я виглядає неблага. Так. Я гляджу на час і будемо, хутчэй за ўсё, зараз скончваць. 10 вось літаральна зараз. Давайте так. Заўтра у нас Persona 3 Reload. Усё яшчэ працягваем, бо пачаў раскручвацца сюжэт. Прайшлося. Там быў некаторы момант пра Вісона, зараз у нас пайшло далей, але зноў жа я зараз займаюся больш тым, што прабіваю тартар, бо мне ёсць жаданне паглядзець новы рэгіён, і магчыма мы адказы на нашыя пытанні знойдзем у тартары, бо гэта адзінае месца, куды мы можам увогуле пайсці. Мы ўсё яшчэ жывыя. Колькі дзён мы пратрымаліся? Давайте-ка паглядзім. Колькі дзён? 10 дзён. Няблага. Даследавалі сусвет 11%. Стан здароўя скакаў даволі няблага, і не тое, каб шмат калорый мы яшчэ. Ну гэта толькі пачатак, палова дня прайшла. І без траўм абышлося. Амаль. Добра. Там увогуле з перавагай у нас ўсё больш і больш непрыемна, але ну што мы можам зрабіць? Прагорклая аленіна ўжо зусім спавалася. Добра, давайте паглядзім, што у нас чым займаецца. Я думаю ператасаваць на наступным тыдню трошачкі нашыя стрымы, у сэнсе, што перасунуць гульні паміж сабою, і можа я разлічу ўжо, што дзесьці ў гэты момант я памру за Long Dark, але я ўсё яшчэ працягваю жыць. Таму гэта пакуль што адкладаецца. Паглядзім, як пойдзе. Так, што у нас чым займаецца? Баема гуляе ў Little Kitty Big City, і куткі зараз Our Life гуляе. А на Ютубе ці ёсць у нас хто? Ютуб. Так, на Ютубе толькі і куткі ёсць, але мы можам і тут адправіць. Добра, давайте я вас да Баема адпраўлю сёння. Там будзе кіця. Вось. Паглядзім, як я яшчэ вытрымаю чацвер у The Long Dark, і на наступным тыдню тогда ўжо тыдзень ператасую трошачкі гульні. Думаю зрабіць нешта яшчэ, дадаць штосьці. Нейкаю, можа вечар дэмак, альбо нечага такога. Яшчэ паглядзім, у мяне ёсць што паглядзець. Можа я зраблю нейкую ратацыю з некалькіх іншых гульнян. Толькі часова, я думаю, потом перабудаваць і нешта зноў узяць на такой прыклад на гадзінах 20, то бок не тое, што я збіраюся праходзіць поўнасцю. Добра, жадаю вам добрага вечара і адпраўляю вас да Баема.